шацілінскія прывіды з намі ў адным пакоі? У адным? Сардэчна запрашаю вас у мою цёмную душу. Не ўспрымайце да сэрца, я выказацца мушу. Пульсуе зямля, сэрца, якое трымае чалавецтва ў жыцці. І мы давядзем яе да інфаркту, бо на ёй цяжарам вісім. Моя душа схавана, частыя саступкі ва ўмовах рэалій. Гэта нармальна, у майго сэрца няма запасных дэталяў. Два шляхі паэта, адзін ці ў модным саюзе, абодва прывабныя, але штосьці з гэтага спакуса. Сэрца, агідны орган на думку маіх урачэй, усё роўна будзе з палкамі і камянямі бегаць, казаў Эйнштэйн. Гэтыя думкі паразіты ў сэрцы маім, як у буфеце. Ім смачна, а мне горка, бо яны магніт, які цягне беды. Мацярынскае сэрца баліць. Яна ўсё адчувае. У яе сваё жыццё, і я далёка, але яна ўсё падмячае. Кожны сумны ўздых, цынічны погляд, і ад маіх касякоў яе сардэчка напаўняецца болем. Сэрца абывацеля заліваецца кроўю ад мора гора ў свеце, але заробак на карцы, і замест ахвяру ўжо спагетці. Гэта раніць у сэрца, але знікаюць усе маралісты, як толькі доўгачаканы серыял выйдзе. Пагадзіся, сэрца за праўду не дасць, хто абяцае. Такіх пералічыць на пальцах ува ўсім краі. Адзін з вёсцы такі знойдзецца, як Данка смелы. Вырве з грудзей сэрца і зробіць свет белым.